Вітання. Вчора я давав коментар Белсату наконт лёсу кампаніі 23andMe. Нягледзячы на тое, што размову вела разумная і прыязная Марыя Сысой, прывітанне, дарэчы, выніковы сюжэт аказаўся проста мікраскапічны, на 2 хвіліны. І гэта пра галоўны геноміка стартап апошніх дзесяцігоддзяў. Ну гэта проста смех. Хаця размаўлялі мы каля паўгадзіны. Я ўжо шмат разоў казаў, што мяне крыўдзяць такія адносіны да экспертаў з боку Белсата, ну але што зробіш, калі такая рэдакцыйная палітыка. Таму, які ўжо раз, я проста запішу поўнасцю свой адказ на пытанне аўтара сюжэту. Няхай гэта будзе мой пратэст супраць тык-ток фармата белсатаўскіх навін. Што ж, пачынаем. Першым пытаннем было тое, як працуюць камерцыйныя ген-тэсты кшталту 23andMe. Існуе некалькі тыпаў вызначэння генетычных паслядоўнасцей чалавека. Колькі слоў пра найбольш папулярныя з іх. Першае, гэта можа быць так званае SNP генатыпаванне, аднануклеатыдны полімарфізм, калі ацэньваецца. Аналізуюць індывідуальныя варыянты нуклеатыдаў генома і, то бок, фактычна гэта секвенаванне экзома з пошукам мутацый у кадуючых бялках участкаў ДНК. Іх прыкладна 1-2% ад агульнага памеру генома. Ще можа быць найбольш поўнае, так званае поўнагеномнае секвенаванне, калі ацэньваецца каля 3 мільярдаў пазіцый. Камерцыйныя кампаніі на кшталт 23andMe, яны аналізуюць усё з дапамогай так званых біячыпаў і аналізуюць яны менавіта тыя самыя 1,5 мільёна аднануклеатыдных SNP варыянтаў, якія характарызуюць у сваю чаргу малыя змены ў ДНК, звязаныя з захворваннямі, з рысамі знешнасці, з паходжаннем. Наколькі ім можна верыць з кропкі гледжання медыцынскіх дадзеных? Тут справа ў тым, што ёмістасць геному чалавека яна складае каля 1,5 гігабайта, кажучы камп'ютарнай мовай. Але 99,9% нашай геннай інфармацыі яна ідэнтычна з іншымі людзьмі на зямлі. І тое, што робіць нас унікальным і адрознівае адзін ад другога экзом, займае ўсяго каля 1 мегабайта. Але пры гэтым характарызуе асноўныя магчымыя наступствы для здароўя. Амаль 90% ўсіх вядомых генетычных парушэнняў звязаныя менавіта з экзонамі і экзомам. То бок, маючы на руках свае дадзеныя, можна паглядзець усе мутацыі гены, у якія яны пападаюць, таксама сувязь мутацый з захворваннямі. Як менш тыя мутацыі, якія існуюць у адкрытым доступе, то бок ужо знойдзены і апісаныя іншымі навукоўцамі. Сервісы публічнай геномікі яны дазваляюць знаходзіць ужо вызначаныя генетычныя асацыяцыі, але не дазваляюць адкрываць новыя варыянты. То бок, адзін раз зрабіў і ўсё, паўтараць сэнсу няма. Все сказанае, дарэчы, датычыцца і медыцыны, і генеалагічнага паходжання. Канешне, у розных кантор могуць быць розныя вынікі. Напрыклад, той жа MyHeritage паказвае ці не ўсім беларусам, балтаў і балканцаў. Звязана гэта з тым, што, безумоўна, нейкія з SNP паслядоўнасцей могуць быць звязаны не толькі з захворваннямі, але і з папуляцыямі. Але дакладнасць вызначэння тут залежыць ад памеру і разнастайнасці рэферэнсных узораў для кожнай папуляцыі. То бок, вынікі могуць адрознівацца паміж сервісамі менавіта праз гэта. Калі нейкі сервіс класіфікуе беларусаў як балтаў ці балканцаў, то гэта часцей адбываецца з-за недахопу лакальных узораў. То бок, кожная кампанія яна вядзе ўласную фірмовую базу дадзеных. Склад і разнастайнасць гэтай базы істотна ўплывае на інтэрпрэтацыю паходжання. Напрыклад, калі ў базе дадзеных ёсць абмежаваная колькасць дадзеных з папуляцыі Беларусі, то яна можа прыбліжаць результаты да больш прадстаўленых, больш распаўсюджаных груп, напрыклад, да папуляцыі Балтыі ці Балкан. Ёсць розніца, канешне, і ў катэгараванні дадзеных унутры сервіса. Адна кампанія можа аднесці генетычны сегмент да катэгорыі балтыйскі, у той час, як іншая можа аднесці яго аналагічны сегмент да катэгорыі ўсходнееўрапейскі. А яшчэ ж ёсць адрозненне ў фірмовых прапрыетарных алгарытмах адпрацоўкі дадзеных. Таму гэта трэба ўлічваць. Калі казаць пра генетычны сервіс, які дакладней для беларусаў, то лепшы тут будзе той сервіс, які мае большую базу дадзеных, які мае больш гнуткі падыход і больш аптымізаваныя алгарытмы. Тут, канешне, найбольш эфектыўным быў 23andMe і, можа быць, Ancestry.dna, хаця яшчэ хіба Family.tree.dna можна паспрабаваць, але тут, канешне, меркаванні адрозніваюцца. Агулам трэба сказаць, што на сёння генетычныя панелі і SNP секвенавання гэта хутчэй атавізм. Зараз вся ўвага звернута да поўнага секвенавання генома, таго самага, якое
прасоўваў вядомы і любімы намі Крейг Вентер, якое ў 2000-х годах каштавала мільярды даляраў і патрабавала гады часу. А зараз укладаецца ў 1000, а то і 500 даляраў і месяц працы. В адрозненне ад S&P поўнае секвенаванне дазваляе не толькі аднаразова даведацца пра нейкія добра анатаваныя паслядоўнасці, але і, што самае галоўнае, яно дазваляе пераглядаць ужо існуючыя вынікі, рабіць новыя прадказанні. Па меры, конечно, з'яўлення новых навуковых дадзеных. Для арыентыроўкі пералічу некалькі кампаній і кошты на іх паслугі. Напрыклад, той жа GenDx секвенуе зараз геном за 2000 даляраў. Tribelian секвенуе за 600. Nebula Genomics 300, а вось малады стартап Illumina дык агулам ці не за 200, але, правда, робяць значны час. І кошты на гэту паслугу ўвесь час зніжаюцца, таму за імі лепш сачыць. Калі ж звяртацца да тэмы банкрутства кампаніі 23andMe, то трэба сказаць пра рызыкі, якія гэта нясе для яе кліентаў. Па-першае, трэба помніць пра тое, што банкрутуе старэйшы з сервісаў масавай геномікі, які збіраў дадзеныя 20 гадоў. Магчыма, конечно, гэта робіцца для таго, каб уладальніца, это Энн Ваджыцкі, былая жонка заснавальніка Google Сергея Брина, сама магла выкупіць кампанію, скінуць запазычанасці, скінуць непатрэбных акцыянераў і займацца сваімі справамі. Але для нас важліва тое, што вось такая тонучая кампанія, яна фактычна анулюе ўсе абавязкі перад сваімі карыстальнікамі. То бок адміністрацыя прамым тэкстам кажа, што будзе прадаваць генетычныя, генеалагічныя, медыцынскія дадзеныя ўсім, хто захоча іх купіць і хто можа заплаціць. Бо суд дазволіў ім так рабіць. Таму, калі хочаце даражэнькія, то выдаляйце іх самі. Бо выкупяць страхавыя кампаніі, нейкія працадаўцы ці нават злаўмыснікі. Што рабіць, калі вы раней карысталіся паслугамі 23andMe? Па-першае, напэўна, трэба спампаваць свае расшыфраваныя дадзеныя, свой экзом на нейкую флешку. Гэта так званыя сырыя дадзеныя. Па-другое, патрэбна выдаліць усю інфармацыю са свайго аккаунта 23andMe. Кнопка спампоўкі дадзеных і кнопка выдалення, дарэчы, знаходзіцца на адной і той жа старонцы. Трэба толькі 2 разы пацвердзіць па электроннай пошце запыт на выдаленне. Тым, хто раней пагадзіўся на захоўванне зразкоў сліны у кампаніі, у раздзеле перавагі на сайце патрэбна націснуць на кнопку выдалення, знішчэння гэтых зразкоў. Таксама не забывайце ў раздзеле «Згода на даследаванні» адклікваць дазвол на выкарыстанне сваіх дадзеных іншымі даследчыкамі. Калі, канешне, вы раней гэты дазвол давалі. Як паказвае практыка, у вось гэтыя уцечкі, узлівы трапляюць розныя даныя, і падчас апошняй хакерскай атакі ў сеці патрапілі дадзеныя амаль 7 мільёнаў карыстальнікаў. Гэта так званыя менавіта сырыя дадзеныя секвенавання. Плюс дадзеныя сувязі радавода і нейкая медыцынская інфармацыя. Адзін шлях даведацца, што вашы дадзеныя трапілі ў інтэрнэт, гэта ісці, дарэчы, на форуме Dark Web, дзе такая інфармацыя і прадаецца, і шукаць па свайму лагіну ці e-mail. Колькі слоў скажу наконт таго, як злаўмыснікі могуць выкарыстаць вось гэтыя скрадзеныя генетычныя дадзеныя супраць людзей сёння. Найбольш верагодны варыянт выкарыстання – гэта псіхалагічны ціск ці шантаж. Асабліва, калі вы публічны чалавек ці нейкі палітык. Жывы, вось нядаўні прыклад – гэта гісторыя з двоюродным пляменнікам Пуціна, Міхаілам. Пра гэта, дарэчы, пісаў нямецкі Більд. Быў зламаны камп'ютар Міхаіла Пуціна, і на ім знайшлі тыя самыя сырыя дадзеныя, праўда, ад кампаніі Генатек. Гэта расійскі аналог 23andMe. І вось там вызначылі, што пляменнік Пуціна належыць да рэдкай гаплагрупы, да такой жа, як належаў Гітлер. А значыць, і Пуцін належыць таксама да гэтай гаплагрупы. І медыі расцягнулі гэта па сваім артыкулам. Яшчэ, канечне, знайшлі павышаную верагоднасць некаторых захворванняў, і пра гэта таксама жоўтая прэса напісала. Вось, умоўна кажучы, так можа быць з кожным, хто сябе прасеквенаваў і чыя дадзеныя знайшлі ў інтэрнэце. Майце гэта на ўвазе. Акрамя шантажу, ёсць, канечне, і больш простыя варыянты генетычнай дыскрымінацыі. Якасці прыклада можна прывесці тое, што ўжо зараз у США генетычная дадзеная і наяўнасць у іх пэўных мутацый могуць паўплываць на страхавыя стаўкі кліентаў. То бок, страхаўшчыкі жыцця вельмі ўважліва сочаць за гэтым. Выдатная ілюстрацыя – гэта фантастычны фільм «Гаттака». То бок, страхавая кампанія можа адмовіць вам у медыцынскай страхоўцы з-за высокіх рызык.
Таксама працадаўцы не захочуць браць на працу асабліва адказную супрацоўніка, які можа хутка памерці ці мае высокую верагоднасць нейкіх сур'ёзных захворванняў. Ну і, дарэчы, заўсёды ёсць магчымасць дыскрымінацыі і па нацыянальнай прыкмеце, з'яўленне нейкіх тэхнаэтнічных чыстак і сістэмы сацыяльных рэйтынгаў з улікам генетычнай інфармацыі. Гітлер са сваёй арыйскай расай мог бы толькі пазайздросціць магчымасцям для сегрэгацыі, якія зараз існуюць і якія дае геноміка. Таму будьце вельмі уважлівы і асцярожны і беражыце свой гонар свайго ДНК з маладосці. Да сувязі.